Лукашенко адназначна перайшоў усе чырвоныя лініі. Украіна зразумела, што з Лукашэнкам кашы не зварыш, і што Лукашэнкі таксама няма сілаў, каб нейкую рэальную пагрозу для Украіны стварыць. Расія будзе карыстацца Лукашэнкам і Беларусю. Таму проста Украіна, украінскае кіраўніцтва, яны сталі значна больш рашучыя, смелыя і адназначныя ў сваіх заявах. Украіна адназначна цяпер рэгіянальны лідар, які фармуе і ўплывае на палітыку, у тым ліку па Беларусі. І гэта тое, што памянялася. І мы гаварылі таксама з украінскімі калегамі, і яны бачаць, што сітуацыя будзе у бліжэйшы год-два мяняцца. І вакол Украіны, і вакол Беларусі. І нам проста трэба, як толькі адкрыецца новае вакно, нам трэба шчыльна каардынавацца, проста быць гатовымі. І я спадзяюся, што украінцы, яны дапамогуць нам памяняць сітуацыю, павярнуць Беларусь у бок свабоды і Еўропы.